Праз другую сусветную вайну чэмпіянат свету па футболе не праводзіўся з 38 году. Запланаваныя турніры 42 і 46 былі скасаваны. Пасля вайны FIFA імкнулася як мага хутчэй аднавіць спаборніцтвы і пачала планаваць правядзенне чэмпіянату свету. Аднак уся Еўропа ляжала ў руінах і ніводны ўрад не быў гатовы выдаткоўваць грошы на футбол. Вітаю, сябры! Вы на канале Fergie Time, і сённяшні выпуск будзе прысвечаны 4-му чэмпіянату свету ў гісторыі, што адбыўся ў 50-м годзе. Падпішыцеся на канал, біце ўзвон і пастаўце падабайку. 15 падабаек, і я раблю выпуск пра наступны чэмпіянат свету ў Швейцарыі. Мундыяль мог не стацца праз адсутнасць цікавасці з боку сусвету, што быў найперш заняты адбудовай. Аднак у 46-м годзе Бразілія такі падала заяўку пры ўмове правесці турнір не ў 49-м годзе, як хацела FIFA, а ў 50-м. Супернікаў не было і гаспадара абралі аднагалосна. FIFA вытраціла шмат часу, каб пераканаць папярэдняга чэмпіёна Італію ўзяць удзел, бо італьянцы страцілі шмат гульцоў праз авіякатастрофу 49-м годзе. Зрэшты, тыя пагадзіліся, аднак падарожнічалі морам, а не на самалёце. Італія, як дзейны ўладальнік тытулу, і Бразілія, як гаспадыня турніру, трапілі на чэмпіянат аўтаматычна. Засталося 14 месцаў. Брытанскія зборныя нарэшце пагадзіліся ўзяць удзел, а іх унутраны міжнародны турнір быў скарыстаны ў якасці кваліфікацыі. Шатландцы і англічане былі на галаву вышэй валійцаў і Ірландыі. Насамрэч, Ірландыя адміністравала толькі паўночную частку вострава, аднак набірала гульцоў з усяе выспы, і паўночны прыметнік дадала да сваёй назвы значна пазней. У выражальнай гульні на Хэмпдэн-парку ў Глазга англічане былі мацней. 0-1. Шатландцы занялі другое месца і таксама кваліфікаваліся, аднак пазней зняліся з турніру. Справа была ў гонары, што вырас пад неба, а дурны як трэба. Шатландская федэрацыя абвесціла, што паедзе на турнір выключна ў выпадку, калі стануць чэмпіёнамі Брытаніі. Нават англічане прасілі іх перадумаць, аднак пыхлівыя кельты былі непахіснымі. У другой групе пасля першага матчу Сірыя знялася з турніру, прайграўшы туркам 7-0. У першым раўндзе праз палітычную нестабільнасць унутры краіны і адсутнасць сэнсу ў змаганні пасля разгромнай паразы. Туркі выйшлі ў наступны раунд, дзе трапілі на Аўстрыю, якая таксама знялася з турніру, палічыўшы зборную не гатовай да барацьбы. Краіна была зруйнавана, чэмпіянат дэзарганізаваны, а вядомыя гульцы мінулага пакалення ўжо скончылі кар'еру або з'ехалі за мяжу. Аднак пазней і Турцыя адмовілася ад вандроўкі ў Бразілію праз вялікія патэнцыйныя выдаткі і перспектыву паралічу уласнага чэмпіянату праз адсутнасць ключавых гульцоў. Замяніць туркаў прапанавалі партугальцам, што прайгралі іспанцам 5-1 у Мадрыдзе і згулялі 2-2 ў Лісабоне. Аднак і Партугалія адмовілася, палічыўшы ганебным ехаць па запрашэнні, а не праз адбор. Югаславія пачала моцна сваю кваліфікацыю, знішчыўшы ў першым раўндзе нованароджаную зборную Ізраіля 6-0 у Белградзе і 2-5 у Тель-Авіве. В фінальным раўндзе югаславы сустрэліся з моцнымі французамі і былі прыблізна роўнымі камандамі. Абедзве сустрэчы скончыліся ў нічыю 1-1. У кожнай з іх гаспадары адкрывалі рахунак, аднак госці адыгрываліся. Каб вызначыць пераможцу, трэці матч зладзілі на нейтральным полі ў Італіі. У асноўны час ізноўку была нічыя, прычым ужо праз хвіліну, як нехта выходзіў наперад, супернік забіваў у адказ. І толькі на 114-й хвіліне Желька Чайкоўскі прынёс перамогу балканцам. Югаславы выйшлі на турнір, а французам пазней прапанавалі замяніць Турцыю. Аднак еўрапейцы адмовіліся праз нежаданне гуляць матчы ў Бразіліі ў гарадах, паміж якімі было 3500 кіламетраў. У чацвёртай групе Швейцарыя ў няпростай барацьбе прайшла Люксембург 5-2 ў першым матчы і 2-3 у гульні на полі герцагства. Швейцарыя прайшла ў фінальны раунд, дзе Бельгія знялася з турніру праз фінансавы чыннік і няпэўнасць ва ўласных сілах. Швейцарцы датэрмінова замаўлялі квіткі ў Лацінскую Амерыку. У пятай групе Швецыя абгуляла ірландцаў і фінаў, што таксама зняліся пазней з адбору перад апошняй гульнёй. Пазней Ірландыя і Фінляндыя атрымалі запрашэнні на турнір, аднак не пагадзіліся. У групе 7 Аргенціна знялася да пачатку адбору праз супярэчкі з бразільскай федэрацыяй. Масавыя ўцёкі гульцоў з краіны, палітычную нестабільнасць, брак сродкаў і баязнь паразы.
ад гаспадароў чэмпіянату. Таму Балівія і Чылі аўтаматычна выйшлі на турнір. Эквадор і Перу падтрымалі Аргенціну з аналагічнымі чыннікамі. Таму Уругвай і Парагвай рыхтаваліся да турніру без аніводнай гульні адбору. У Цэнтральнай і Паўночнай Амерыцы адбор сумясцілі з унутраным чэмпіянатам, дзе сенсацыю зладзіла Мексіка. Выйгрышы турнір і выйшла з першага месца з двума разгромамі ЗША 6-0 і 6-2. Амерыканцы выйшлі толькі з другога месца, дзякуючы перамозе над Кубай у другой гульні 5-2, пасля нічыі ў першай. У Азіі Індыя без барацьбы кваліфікавалася на турнір, бо Бірма, то цяпер завецца М'янмай, Інданезія і Філіпіны зняліся з адбору да яго пачатку праз вядомы фінансавы чыннік, брак досведу і маладосць сваіх зборных. Але пазней і Індыя таксама знялася праз выдаткі на доўгую дарогу і жаданне засяродзіцца на Алімпіядзе 52 году. Хоць паводле некаторых звестак гэта было выклікана забаронай індусам гуляць басанож на турніры. ФІФА вырашыла нікога больш не запрашаць, у выніку чаго на чэмпіянат свету не хапіла 3 каманд, і іх, як і на першым турніры, быў зноўку чортавы тузін. Агулам з 34 каманд, што мусілі браць удзел у кваліфікацыі перад, падчас ці пасля адбору, адмовілася ад далейшага удзелу 15 зборных. Гаспадары турніру, прагнучы напоўніцу скарыстацца магчымасцю зарабіць, прапанавалі новы фармат чэмпіянату. Замест групавога этапу на першым мундыяле ва Уругваі ці фармата плэй-оф, як на двух папярэдніх спаборніцтвах, каманды мусілі згуляць 2 групавых этапа. На першым бралі ўдзел усе зборныя, гулялі кожны з кожным, і пераможцы груп выходзілі ў фінальны раунд, дзе ўсе 4 лідары зноўку гулялі па коле з кожным. Калі б некалькі каманд мелі роўную колькасць балаў, прызначаўся б дадатковы матч між канкурэнтамі. За перамогу давалі 2 ачкі, а за нічыю 1 бал. Такім чынам мусіла адбыцца з усімі адмовамі каманд 22 гульні, то ўсё адно было значна больш замест 16 гульняў з мінулым фарматам. ФІФА пад пагрозай Бразіліі адмовы ад турніру прыняла новы фармат. Дзеля чэмпіянату быў пабудаваны стадыён у Белу-Арызонці на 15 000. Адрамантавана арэна ў Рэсіфі, а цэнтральным месцам усяго мундыялю мусіла стаць знакамітая ў будучыні Маракана на 155 000 чалавек. На будаўніцтва было выкарыстана 500 000 мяшкоў цэменту і столькі арматуры, што ёю можна было двойчы абматаць зямлю. Уся праца заняла амаль 2 гады, хоць цалкам работа была скончана толькі ў 65-м годзе. В першай групе фаварыты пачалі з пераканаўчых разгромаў, хоць і варта зазначыць упартасць швейцарцаў, што трымаліся амаль гадзіну. Ужо ў другім туры прагучаў ціхенькі званочак для бразільцаў. Гульня адбылася ў Сан-Паулу за 400 кіламетраў ад Рыа. Трэнер бразільца выпусціў некалькі гульцоў клубаў гэтага гораду, каб парадаваць публіку, і разбурыў збіты склад зборнай. Ведучы 2-1, напрыканцы гульні Бразілія працягвала гуляць адкрыта, марнуючы моманты, і Швейцарыя зраўняла напрыканцы 2-2. У контратацы. Тактыка гульні чырвоных крыжоў атрымала назву швейцарскай клямкі, бо еўрапейцы гулялі з лібера, апошнім абаронцам, што падстрахоўваў усю абарону. Стадыён асвістаў гаспадароў, а газеты крычалі пра ганьбу Бразіліі, што гуляла ў белых футболках з сінім каўняром і сініх шортах. Перад апошнім турам балканцы ўзначальвалі групу, і Бразілія мусіла толькі перамагаць, каб не зганьбіцца ва ўласным доме. Трэнер Флавіу Кошта вярнуў склад з першай гульні, хоць яго, нават уласныя гульцы, заклікалі больш збалансаваць схему. Бразільцы гулялі ў атакуючы футбол і пакідалі шмат прасторы пазаду. Матч пачаўся з скандалу. Маракана яшчэ не была дабудавана, і капітан балканцаў Райка Міціч ляснуўся галавой аб металічную бэльку, рассекшы скуру да касці, у яго пачаўся моцны крывацёк. Замен яшчэ не было, і еўрапейцы пачалі матч у меншасці, і без капітана, то вярнуўся на поле праз 20 хвілін. Адэмір да таго часу ўжо рэалізаваў колькасную перавагу 1-0. Балканцы атакавалі і нават забілі скасаваны праз афсайд гол, а на 69-й Дзезіньо забіў другі. І Югаславія, які на першым чэмпіянаце скончыла свой выступ з скандалам. Гаспадары прайшлі далей. Швейцарыя абыграла Мексіку і заняла толькі 3-е месца. Цікава, што Мексіка гуляла ў форме клуба Крузейра спорту Алегры праз аднолькавыя колеры формы з супернікамі. Варта адзначыць, што Югаславія налятала па Бразіліі амаль 3000 кіламетраў, у той жа час, як Бразілія толькі одну гульню згуляла не на Маракане. Ось неяк так выпадкова сталася. У другой групе іспанцы атрымалі 3 перамогі ў групе смерці над Чылі, ЗША і Англіяй і спакойна выйшлі з групы, нягледзячы на вандроўку 800 кіламетраў між стадыёнамі. Іспанцы
іспанскі брамнік Антоні Рамальет цягнуў усё, што ляцела ў вароты, атрымаўшы мянушку «Кот Марканы». Панаберыстыя заснавальнікі футболу прыехалі на дэбютны турнір як фаварыты і ў першай гульні адолелі Чылі 2-0. У другім туры яны гулялі супраць каманды штатаў, то складалася з аматараў, дзе былі паштальёны, настаўнікі і мышчыкі посуду, якія нават не мелі грамадзянства. У той час для гульні было дастаткова толькі заявіць аб намеры атрымаць пашпарт. Англічане сенсацыйна прайгралі ЗША, што адбівалася всю гульню і забіла ў контратацы 1-0. Калі вынік прыйшоў праз тэлеграф у Лондан, там вырашылі, што сталася памылка і ўласнаруч дапісалі адзінку перад нулём, вырашыўшы, што іх зборная перамагла 10-1, а не прайграла 0-1. Журналісты пісалі пасля пра смерць англійскага футболу і нішчылі футбалістаў у СМІ. У апошнім туры Чылі справілася з ЗША 5-2. Іспанцы прайшлі далей. У трэцяй групе праз недахоп адной каманды было толькі 3 матчы. Дзейныя чэмпіёны італьянцы падчас трохтыднёвай вандроўкі морам і трэнаванняў на палубе хутка згубілі ўсе мячы ў акіяне. У выніку каманда была зусім незграбнай і ўжо ў першай гульні саступіла шведам, што былі аматарамі праз непрафесійны статус уласнага чэмпіянату. Апенінцы нават адкрылі рахунак, аднак вельмі хутка прапусцілі тройчы і пазней адквіталі толькі адзін мяч 3-2. Пасля гэтага матча італьянскія клубы пачалі масава скупляць шведскіх гульцоў. Так моцна уразіла іх Швецыя на мундыяле. Шведы перамагалі і ў другой гульні, аднак не ўтрымалі перавагу 2-2, але і яе хапіла, каб заняць першае месца. Італьянцы адвялі душу на Парагваі 2-0. У чацвёртай групе праз недахоп каманд адбыўся ўвогуле толькі адзін матч. Уругвай знішчыў Балівію 9-0 у Белу Арызонці пры ўсяго 5000 заўзятар. Оскар Мігес зрабіў хэт-трык, Альберто Скіафіна дубль. Уругвайцы замест таго, каб зневажаць прыніжаных супернікаў, пасля гульні суцяшалі тых і падтрымлівалі, учынілі годна. Бразільская прэса пачала здзеквацца з абедзвюх каманд. З адных, бо ім пашанцавала з групай прывідам, з другіх праз знішчэнне на полі. Таму гэты матч, як не дзіўна, толькі зблізіў заўзятараў і аб'яднаў іх супраць гаспадароў. У фінальнай групе 9 ліпеня Бразілія на Маракане знішчыла сенсацыйных шведаў 7-1. Адэмір зрабіў покер. Уругвай жа у паралельнай гульні ледзьве ўратаваўся ад паразы іспанцам, дзякуючы голу капітана Абдуля Варэлы напрыканцы гульні. Нічыя 2-2. У наступным туры Бразілія зноўку зладзіла карнавал перад 150 тысячамі гледачоў на Маракане 6-1. Адэмір цяпер зрабіў дубль, як і Чыкку, таксама адзначыліся Жаір і Зізінью. Брамнік іспанцаў з мянушкай «Кот Марканы» выцягнуў ля 10 мёртвых мячоў, калі б не ён, лік быў бы двузначным. А яго мянушка з захапляльнай стала жаласлівай. Сам іспанец пазней казаў, што адчуваў сябе мішэнню ціры, а не катом. Міжнародная прэса з захапленнем адрэагавала на перамогу бразільцаў. Пісалі, што Бразілія гуляе ў футбол будучыні, амаль сюррэалістычны, які тактычна не ўяўляе нічога асаблівага, але тэхнічна проста цудоўна. Асабліва стараліся іспанцы, каб патлумачыць сваю няўдачу. Уругвай у сваёй гульні двойчы саступаў, і толькі за 13 мінут да канца Оскар Мігес зраўняў рахунак, а за 5 хвілін да канца зрабіў дубль ды вырваў перамогу, захаваўшы тэарэтычныя шансы на тытул. Шведы і іспанцы датэрмінова страцілі шансы на чэмпіёнства і змагаліся ў апошняй гульні за трэцяе месца, адначасова з фінальнай гульнёй. Фізічна моцныя скандынавы ашаламілі іспанцаў на 15-й хвіліне, а на перапынак зышлі ўжо пры рахунку 2-0 праз гол Мельберга. На 80-й хвіліне Пальмер зрабіў лік непрыстойным для іспанцаў, і толькі Тельма Сара аспрэчыў разгром Іспаніі. Перад апошнім турам Бразілія мела 4 балы, а Уругвай толькі 3, таму гаспадароў задавальняла нічыя. Краіна пачала святкаваць заўчасна. Газеты выйшлі з загалоўкамі «Бразілія чэмпіён». Было надрукавана больш за 20 мільёнаў пераможных паштовак. Раніцай у нядзелю 16 ліпеня 50-го году вуліцы Рыа-де-Жанейра захапіў футбольны карнавал. Пад гукі лозунгаў «Бразілія павінна перамагчы». Стадыён Маракана запоўніла каля 200 тысяч чалавек, што склала каля 10% насельніцтва Рыа на той момант. Турнікеты зламалі на адметцы 173 тысячы. Як кажуць, дзе цесна, там пацешна. За некалькі хвілін да пачатку гульні мэр Рыа-де-Жанейра выступіў на стадыёне з прамовай. Вы, бразільцы, якіх я лічу пераможцамі чэмпіянату свету. Вы, бразільцы, якія менш чым за некалькі гадзін стануць прызнанымі чэмпіёнамі тысячамі сваіх суайчыннікаў. Вы,
у каго няма супернікаў ва ўсім паўшар'і. Вы, хто пераўзыходзіць любога іншага канкурэнта. Вы, каго я ўжо вітаю як пераможцаў. Паулу Машаду де Карвалью, прэзідэнт клуба Сан-Паулу, заўважыў гэта заўчаснае вар'яцтва і папярэдзіў трэнера зборнай пра рызыку страты канцэнтрацыі гульцамі. Бо да прэсы далучыліся і палітыкі, фатографы. Святкаванне пачалося яшчэ да пачатку гульні. Трэнер зборнай Флавіа Кошту, аднак тую яго параду праігнараваў. Збянтэжаны Карвалью сказаў свайму сыну: "Мы прайграем". Зважаючы на моц гаспадароў, кіраўніцтва уругвайскай дэлегацыі прасіла футбалістаў гуляць асцярожна і проста не прайграць з буйным лікам. Між тым, капітан Уругвая Варэлла перад матчам блукаў па Рыа, скупаючы газеты, дзе бразільцаў ужо віншавалі чэмпіёнамі, але не дзеля таго, каб пачытаць іх і натхніцца павагай да суперніка. Варэлла расклаў каля 20 газет у прыбіральні, а Крейдай напісаў на люстэрку: "Тапчыце і мачыцеся на іх". Пасля слоў кіраўніка дэлегацыі пра асцярожны футбол і яго сыходу, капітан аспрэчыў яго падыход, заклікаў гуляць актыўна, казаў, што тыя, хто на трыбунах, не гуляюць. Не трэба на іх зважаць, а ўся гульня адбываецца на полі. Матч пачаўся з шматлікіх атак бразільцаў. Уругвай трымаўся і адбіваўся, але рабіў тое значна лепей за іспанцаў і шведаў. Аднак у адрозненне ад іх, абарона Уругвая здолела стрымаць шматлікія бразільскія атакі. Яны запазычылі тактыку швейцарцаў з лібера, хто быў пазаду і страхаваў усіх. Першы тайм кончыўся без галоў, і нягледзячы на тое, што лік усё яшчэ быў на карысць Бразіліі, стратэгія Уругвая здолела зменшыць напружанне гледачоў. Яны пільна глядзелі за Зізінью, Жаірам і Адэмірам. Усё атакуючае трыа гаспадароў выглядала трохі збянтэжана. Першы тайм кончыўся без галоў, але Бразілія ўсё ж забіла. Фрыяса прабіў нізам у дальні кут пасля перадачы Адэміра праз 2 хвіліны другога тайма. І тут капітан Уругвая зноўку паўплываў на матч. Ён пачаў спрэчку з англійскім арбітрам праз нібыта становішча па-за гульнёй, аб адсутнасці якога ён нават сам ведаў. Спрэчка доўжылася цягам некалькіх хвілін. Ён не ведаў ангельскай, рэф не ведаў іспанскай. Але пакуль яны гутарылі, трыбуны супакоіліся, натоўп змоўк і псіхалагічны ціск зменшыўся. Пасля Варэлла паставіў мяч у цэнтр поля і сказаў: "А цяпер час перамагаць". На трыбунах пачалося святкаванне. Гульню ўжо не тое, каб глядзелі. На 66-й Альсідес Гіджа атрымаў пас ад Варэллы, прарваўся па правым флангу, абыграў абаронцу і зарабіў дакладны прастрэл у цэнтр штрафной. Хуан Альберта Скьяфіна моцным ударам у верхні вугал зраўняў рахунак. Трыбуны марканы прыціхлі, бо цяпер гаспадары мусілі трымаць нічыю. А за 11 минут да канца Гіджа зноў апынуўся на правым фланзе. Бразільскі галкіпер Маасір Барбоза, памятаючы пра папярэдні гол, чакаў новага прастрэлу ў цэнтр і загадзя зрабіў крок ад штангі. Уругваец заўважыў памылку і замест паса прабіў проста ў вузкую шчыліну паміж брамнікам і штангай. Пасля гэтага гола на стадыёне запанавала мёртвая цішыня. Пазней Гіджа сказаў сваю знакамітую фразу: "Толькі 3 чалавекі змаглі прымусіць замаўчаць маракану: Папа Рымскі, Фрэнк Сінатра і я". У апошнія хвіліны Бразілія спрабавала штурмаваць вароты, але Уругвай выстаяў. Калі гульня скончылася, на стадыёне не было ніякай цырымоніі ўзнагароджання, бо арганізатары рыхтаваліся да святкавання перамогі гаспадароў і былі цалкам разгублены. Ганаровую варту скасавалі, бо чакалі перамогі Бразіліі, а не Уругваю. На поле адзінокі прэзідэнт ФІФА Жюль Рымэ проста ўручыў кубак капітану Варэлі ў цішыні, паціснуў руку і сказаў толькі пару слоў віншавання. Цішыня была такая, што калі б у наваколлі лётала муха, яны б пачулі яе гудзенне. Ходзяць чуткі, што трэнер Бразіліі пакідаў стадыён у жаночым адзенні, каб пазбегнуць натоўпу. Да канца жыцця яму ўзгадвалі тую паразу. Карпнік уругвайскай дэлегацыі раптам знік, і гульцы на ўласныя грошы куплялі сябе бутэрброды і піва для святкавання. Бразілія была ў шокавым стане. Ніхто не верыў, што каманда, прайшоўшы шлях агульным рахункам 21-4, можа прайграць у фінале. З 11 бразільцаў у складзе 4 больш ніколі не гулялі за зборную, і толькі 2 пазней згулялі на мундыяле.
галкіперу Барбосе праз 43 гады пасля нават забаранілі каментаваць матчы сваёй зборнай. Журналісты звальняліся з працы. Бразілія больш ніколі не гуляла ў сваёй бела-сіняй форме. Шукаючы вінаватых, бачылі прычыны ў змене трэнавальнай базы перад фіналам, колерах формы, трэнеры, што навязаў гульцам двухгадзінную імшу, падчас якой тыя стаялі на нагах. СМІ і палітыкаў не вінаваціў ніхто. Тую паразу назвалі Мараканаса. Яе прывід дагэтуль блукае падчас гульняў гэтых супернікаў. Двое бразільскіх фанатаў пасля проста скокнулі з трыбун Мараканы і разбіліся. Больш за 200 чалавек трапілі ў лякарні парушэннем псіхікі, а па ўсёй краіне каля 300 чалавек здзейснілі самагубства. Усе каманды на мундыялі гулялі па схеме, вядомай як VM, 5 нападнікамі наперадзе. З'яўленне лібера дапамагала разбіць гэты падыход, то і сталася з бразільцамі. Сябры, я дзякую тым, хто даглядзеў гэты выпуск да канца. Напішыце гнеўны або добры каментар пад гэтым відэа. Мне вельмі важна пачуць вашае меркаванне. Гэта істотна дапаможа ў прасоўванні беларускамоўнага кантэнту. Ну а пакуль.